Я вітаю празкай телестудыі этнаспявачку Насту Хмель. Яна вакалістка гуртоў Крыві і ранейшага праекту Джамбі Бум і спалучае беларускі фальклор з самымі рознымі жанрамі. І наша гутарка адбываецца напярэдадні канцэрту Насты ў Празі. Ён адбудзецца літаральна праз некалькі гадзінаў. Ну і можам сёння спалучыць і гутарку, ну і фактычна рэпетыцыю гэтага канцэрту, які адбудзецца ў нас такой больш камернай атмасферы. А Наста, я найперш вот хацела вас папрасіць, ці маглі б вы выканаць песню, якая найбольш адпавядае духу атмасферы Прагі. Перед усім хочу повітатися з усіми, добрий день, вельми рада тут приїхати перший раз у Прагу і одразу сюди. Я ще, щиро кажучи, не відчула ось ту Прагу, яку я хотіла побачити, бо я вже давно вельми хотіла сюди приїхати, але зараз тільки отрималася. Ну, просто я вельми рада, що я можу привезти сюди пісні, ось з Білорусі, з глибині, з Біловежської пущі, пісні від бабуль, які зараз живуть, які мені гэтай пісні проспявали. І, магчыма, гэта буде ще так переклікацца з тым, што сюды, вось у Беларусь, ой, сюды у Прагу прыехалі нашы суайчыннікі, беларусы, а там засталіся іх родныя. Угу. І гэта песня будзе пра тое, як маці перажывае за сваю дачку, якая далёка пайшла, далёка замуж, і што з ёй адбываецца, ці шчаслівая яна, ці ёй там добра. Я думаю, што вось гэтая такая атмасфера, яна прысутнічае ва ўсіх, хто тут жыве, і хто, я спадзяюся, прыйдзе сёння да мяне на канцэрт, каб паслухаць беларускую песню. Песня гэтая называецца «Цячэ рэчанька невялічанька». Яе мне заспявала бабуля з вёскі Залесся Пружанскага раёна Брэсцкай вобласці. Бабулю гэтую завуць Марыя Лук'яновна Сіплівая. Ёй 86 год, яна да тых часоў жыве сама, наша суседка па вёсцы. Цячэ рэчанька невялічанька, скочу, пераскочу. Ой, аддай меня, моя маменька, за каго я хочу. Адавала мать, ще й приказала, роду не бывати. Як разыдзеся, моя дзяціна, то не ідзі да роду. Цярпела я год, цярпела я два, на трэці не ўцярпела, ператварылась шэрай зязюля. Дорогу.
Ну, фантастычная песня «Звёздкі Залесся» Белавежскай пушчы. Мы з вамі гутарылі перад гэтым запісам. Я даведалася, што вот яшчэ пазаўчора вы хадзілі па балотах. А вось у гэтай вёсцы ў Залесі жывеце ўжо 4 гады і пераехалі з гораду. Вось, ну, вот такія умовы, і фактычна жывеце на хутары, так? На хутары, на такім паўвострове, на такой паўвыспе. А раскажыце, чаму прынялі гэтае рашэнне, ну, якія там чыннікі былі творчыя, якія асабістыя, а можа эканамічныя, чаму так адбылося? Гэта было такое рашэнне, якое як бы так лагічна склалася з усяго майго жыцця. Я чалавек, які вырас у горадзе, я ўвогуле там нарадзілася ў Мінску і жыла там доўгі час. Пасля ў мяне былі яшчэ змяняла месцы жыхарства. Вось, і але заўсёды мяне цягнула прырода, і мне заўсёды вельмі падабалася. Я проста люблю лес усёй сваёй душою. І калі я першы раз прыехала ў Белавежскую пушчу, мяне гэта так зачапіла. Вось гэта такі лес, у які ты ўваходзіш як у храм. Гэта некая такая святыня, якая дае энергію, дае табе сілы, моц, і яна супакойвае, яна лагодзіць табе як бы душу. І калі ўжо апынулася так, што ў мяне ёсць такая магчымасць, то чаму б не скарыстацца? Тым больш, што вось у мяне маленькія дзеці, і я вырашыла, што для іх жыццё ў лесе, на прыродзе, гэта лепшае, што я магу ім даць на пачатку жыцця. Там, калі яны ўжо падрастуць вучыцца, гэта ўжо іншая справа, але вось вырасці сярод волі, сярод вот такого вольнага выпасу, гэта я лічу, ну, супер. Вот я вас слухаю зараз, слухаю, як вы спяваеце. І якраз это вельмі прыклікаецца. Я цяпер чытаю роман Альгерда Бахарэвіча «Сабакі Еўропы». І адзін з раздзелаў, вельмі вялікі раздзел, прысвечаны такой старой бабцы, бабуля Бенігна, якая жыве якраз такім у старажытным лесе. І яна незвычайная бабуля, яна лечыць людзей, і яна сваю энергію чэрпае якраз са старажытнага лесу. Неандэртальскага, андэртальскага. І там, ну, вельмі фантастычная гісторія, вельмі сімбалічны такі вобраз гэтай бабулі. Я думаю, што вам было б вельмі цікава прачытаць менавіта гэты раздзел гэтага раману. А якую энергію вот вы з гэтага леса, магчыма, таксама нейкую чароўную, такую нейкую, но неверагодную энергію вы чэрпаеце, як спявачка? Ведаеце, мы жартуем, што калі я буду бабуляй, то да мяне будуць прыязджаць студэнты і будуць запісваць ад мяне нейкія песні. Вось, як я калісьці гэта рабіла, калі была студэнткай. Ну, як спявачка, я чэрпаю перадусім не з самога лесу, а вось ад гэтых бабуль, якія, калі мы прыехалі туды жыць, то там яшчэ жыло две бабулі, якія там нарадзіліся, якія павінны былі падчас вайны адтуль збегчы, таму што вёска была спаленая, пасля туды вярнуліся, яшчэ раз пабудавалі хаты, жылі там, расцілі дзяцей, ну і вось дзеці іх разляцеліся, яны засталіся. І вось гэтыя две бабулі, баба Валя і баба Маня, з якімі мы вельмі сябруем і дапамагаем адзін аднаму. І ўвогуле мы ўжо спяваем як трыо. Я да іх далучаюся, калі яны спяваюць разам, я ўжо вывучыла іх рэпертуар, і мы заўсёды разам, калі да нас госці прыязджаюць, яны з задавальненнем далучаліся да нейкага нашага такога агульнага там ці на вогнішцы, ці дзе яшчэ якая вячэра. Вось, і мы рабілі такія вячоркі з імі. Яны мяне навучылі шмат чаму. І як яны спяваюць, яны ніколі не вучыліся музыцы, але яны спяваюць на два галасы, у іх галасы льюцца, яны зліваюцца ў адно. То бок вось гэтае. А яшчэ часамі я памятаю вось такое ўражанне, проста незабыўнае, калі я, напрыклад, вярталася з лесу, вяртаюся з лесу і чую яшчэ на падыходзе да вёскі, чую гэтыя галасы, як яны звіняць, адбіваюцца ад дрэваў, гэта бабулі, выйшлі такім сонечным дзяньком, выйшлі сабе на лавачку каля дома і спяваюць разам. І гэты гук ляціць і разлятаецца па лесе. Вось гэта самае натуральнае, што можа быць такое проста, ну, як для мяне, як для музыканта, гэта проста супер эстэтычная такая асалода. Мне, напэўна, не пашанцавала, што я такіх бабуль не чула. Але, ну, напэўна, мяне многія скрытыкуюць, але бываючы на розных такіх фальклорных фестывалях, калі я чую, бываюць там, ну, калектывы, якія ўжо шмат гадоў існуюць, з бабуляў, якія там апранутыя беларускай народнаю там сукенкі, калі яны спяваюць, вось я прызнаюся, мяне неяк не кранае, але калі я слухаю сучасных музыкаў, якія вось на падставе гэтых народных спеваў зрабілі штосьці такое, якое ўжо пераклікаецца з іншымі музычнымі жанрамі, мне гэта захапляе. Напэўна, я не адзіная такая. Як вы мяркуеце, вот на ці
трэба заховаць, якая тут дылема, заховаць гэты такі, так як спяваюць гэтыя бабулі, ці ўсё ж вот тое, што яны спяваюць, трэба перапрацоўваць, ажыўляць і, ну, новым пакаленням перадаваць крыху інакш. Вот як вы да гэтага ставіцеся? Ну, мой асабісты досвед ён такі. Калі я паступіла толькі ў музычную вучэльню на народна-харавыя спевы, то нам на занятках фальклора мы ўключалі яшчэ на такіх на вінілах. Запісы бабулек гэтых, такіх яшчэ калі былі запісаныя, можа, пасля вайны, вось такія 70-е, 60-е, можа, гады. І мы, шчыра кажучы, сидзелі і хіхікалі. Ну, там таксама падавалася, боже, што гэта? Што гэта такое? Але пасля першай экспедыцыі, калі нас завезлі туды, вось да гэтых бабуляў, і яны нам самі гэта заспявалі, а мы сядзелі побач, як мы з вамі, вось тады мяне гэта так... Кранула. Не на фестывалі ў вязанцы, да, а просто гэта, ў хаці, я скажу ў звычайнай так. хаці за сталом, так? Да, і вось гэта сапраўды крана, і гэта тое, гэта фальклор такі, такі руц. Яго не, ну, як, калі яго памяшчаеш у вось гэтыя абставіны канцэрту, фестывалю, ён трошачкі, ўсё ж такі, альбо не трошачкі, губляе тое, што, у прынцыпе, сваю вот эту сутнасць. І... Я прыйшла да высновы, што чаму вось яно губляецца. Я таксама пра гэта думала, чаму на сцэне гэта неяк так дзіўна выглядае, чаму на сцэне нам сумна, мы ўжо нудзімся, калі яны спяваюць шмат гэтых куплетаў. Таму што песня, гэта было ў прынцыпе, гэта быў не жанр такі мастацкі шоу, а гэта было суправаджэнне жыцця. Ты жывеш і ты спяваеш. Гэта твой, гэта як кавалак жыцця, і таму ж у цябе 25 куплетаў, але ты пры гэтым нешта робіш, і табе 3 куплеты мала. Ты ідзеш у лес па ягады, спяваеш гэту песню, ты павінен спяваць доўга. Вось, і гэта, калі гэта становіцца вось часткай жыцця, тады гэта інакш адбіраецца, інакш ты гэта ўвогуле чуеш. Ну і таму я разумею вось ваш пункт гледжання, што ну яно як бы так трошачкі недапасаванае, але я вось асабіста прыйшла праз вось праз такі фольк-мадэрн, праз фольк-фьюжн, тое, што я захаплялася вельмі крыві, калі вот яны толькі яшчэ пачыналі ад троіцы проста, ну не ведаю, гэтую касету да такіх дыр, яшчэ мне касета была першая нейкая іх дэмка, заслухала так, што аж там увогуле. Але прыйшла да таго, што вось такое сапраўднае сапраўдны спеў, гэта найлепшае. Толькі трэба да гэтага прыйсці. Таму і я і лічу, што трэба абавязкова, каб былі розныя варыянты. Дапасаваны такі больш фальклор для сучаснага слухача, які з рытмам, які так, з нейкай гармоніяй, якіх як бы уводзіць у такі, ну, больш такое прывычнае, як бы, у такі стан. Калі чалавек слухае музыку. А пасля ён ужо пачынае разумець, што гэта вось такое, такі традыцыйнае, традыцыйны спеў. І зараз я бачу, як гэта становіцца папулярным. І я сама вось у Мінску праводзіла таксама вось акрамя джамбі-бум, у мяне яшчэ быў другі такі праект. Гэта проста моладзь прыходзіла, і мы ўжо спявалі без гітараў, амаль што без барабану, без нічога, проста песні. І я бачыла, што іх ўжо, іх таксама крана, яны як бы ўжо дайшлі па сваім такім шляху разумення і ну, як Сяржуху доўгу ўжо збірае школу народнага спеву і неверагодная колькасць людзей прыходзіць паўдзельнічаць. То бок, бачыце, гэта працуе і гэта вельмі, ну, не можа не радаваць. Ну, давайте паслухаем яшчэ песню з Белавецкага леса, з Белавецкай пушчы. Да, гэта яшчэ адна песня ад Марыі Лук'яновны Сіплівай, якая ўвогуле дае нам такія вось такія песні глыбокія па сэнсе, вельмі прыгожыя. Таму што другая наша бабуля, яна больш такая, больш папсовая. Яна любіць іншыя такія жанры на кшталту жорсткага раманса ці там нешта такое. Жорсткі раманс. Да, жорсткі раманс, гэта таксама тое, што я вельмі люблю. А гэтая песня, яна называецца «Кажуць людзі, што набор будуць браць». Гэта пра тое, як у маці ёсць выбар, якога сына аддаць у рэкруты, ці старэйшага, ці малодшага. І вось яна робіць гэты выбар. Давайте паслухаем, што з гэта атрымалася. Которая
Ну, вось такі сапраўды нялёгкі выбар, пра які вы праспявалі гэтую песню. А я хацела вось згадаць, калісьці некалькі гадоў таму ў Празе была спявачка беларуская, якая цяпер жыве ў Санкт-Петербургу, Марыя Лагацкая-Зіміна, і яна пачынала ў гурту народных спеваў «Бяседа». І зараз яна ў Санкт-Петербургу спявае мюзіклы, у розных мюзіклах, вельмі папулярная спявачка. І яна казала пра тое, што атрымала магчымасць вот якраз спяваць мюзіклы дзякуючы школе беларускага народнага спеву, дзякуючы вот этой спецыфічнай беларускай школе і вельмі ёй удзячная. А якія магчымасці яна дае, вот калі вы вучыліся спяваць? Чым яна адрозная, вось, і пасля гэтай школы, ну, у якім кірунку можна развівацца далей, як вы мяркуеце? Я лічу, што вось тая школа, якая дае нам спевакоў кшталту вось удзельнікаў гуртоў «Бяседа», «Свята» і іншыя, яны такі больш, скажам так, ну, папсовыя, як так сказаць. І там трошачкі іншая манера. Гэтая манера, яна як бы бярэ нешта ад традыцыйнай манеры, а бярэ нешта ад ужо такого ад вакалу, ужо такого класічнага, ці як это сказаць, акадэмічнага. Вось гэтае дыханне, гэтае ўсё гукавядзенне, таму што там яны спяваюць ужо такія складаныя партыі, нейкія там галасы, такія апрацоўкі, што, ну, проста такім ўжо не абыдзешся, такім народным, проста вось ад сахі, як скажам, вось гэтай манерай. Але я лічу, што вось гэты голас, які кожны мае, у прынцыпе, я вучу людзей, якія да мяне прыходзяць, моладзь звычайна, гэта там з дзецьмі яшчэ не вельмі, якім гэта цікава, і мы у кожнага адкрываем вось гэты голас народны, таму што здаецца, можна яго адкрыць. Ну, гэта вельмі мала людзей, у якіх немагчыма яго адкрыць, скажам так. Вось, у асноўным гэта можна, гэта адкрываецца, і людзі проста, ну, яны не вераць, як гэта вось нібыта ніколі чалавек не займаўся музыкай, не спяваў, проста хацелася, душа вось, калі ў чалавека спявае, ён прыходзіць, і ты яго паступова вось гэтымі песнямі ўцягваеш, адкрываеш яму гэты голас, і вось для мяне гэта вельмі каштоўна, што чалавек, ён як бы да гэтай крыніцы можа прыпасці і ўжо сам ўжо ўдзейнічаць у гэтым накірунку. Я лічу, што ну, для мяне такое прафесійнае як бы выкананне, гэта, ну, гэта адно. А мне вельмі падабаецца, калі ў гэта ўцягваюцца проста людзі, таму што ўсё ж такі фальклор, гэта такая рэч, якая павінна распаўсюджвацца. Мне вельмі падабаецца ідэя гэтага распаўсюду вуснага. Вось гэта вусная народная творчасць, якая, в прынцыпе, да нас прыйшла, а пасля мы пачалі гэта ўсё запісваць. А я на сваіх занятках заўсёды імкнуся, каб мы не мелі гэтых тэкстаў перад вачыма, каб мы ўсё убіралі, вось як было калісьці, каб у нас гэта ўсё, каб мы гэтую песню вывучвалі не па гэтых літарках, а каб мы складалі сабе нейкую такую гісторыю ў галаве, вось. І, ну, такі вось досвід для людзей. Гэта, ну, тое, што мне падаецца, гэта вельмі важна. А нас тут, калі б вы мелі, так не бывае, ну, але можна паразважаць, можна памараць, калі б вы мелі неабмежаваныя магчымасці, у тым ліку фінансавыя, для рэалізацыі сваіх творчых такіх задумак, творчых плянаў, што б вы зрабілі? Ну, ведаеце, што я і так гэта збіраюся зарабіць, але, вядома, мяне гэта спыняе адсутнасць гэтых неабмежаваных сродкаў. Але першае, што б я зарабіла, гэта так. Гэта бы купіла сабе ў вёску добрую апаратуру і ладзіла б там нейкія фестывалі з добрым гукам. Вось, каб людзі маглі прыязджаць, каб гэта не было там суперкамерцыйна дорага, каб гэта было такое даступнае. Гэта першае. А па-другое, я б сабрала супер музыкаў беларускіх і, можа, нават і запрасіла нейкіх сваіх знаёмых па-за межамі нашай краіны і запісала б усе свае песні, якія ў мяне ёсць. Якія проста зараз так вельмі павольна. А колькі іх? Я не лічу. У мяне няма такого спіска канкрэтнага, іх шмат, і яны вельмі розныя, і мне хочацца, напрыклад, зрабіць такія. У мяне ёсць шэраг такіх мантраў увогуле, які там фактычна як гэта такое на адной струне спяваецца. Ёсць нешта такое больш, скажам, больш такая эстрада, але таксама на падставе беларускай песні. Ну, вось, канешне, хочацца гэта, каб усё гэта было ўжо, каб гэта ўсё рэалізавалася, запісалася і каб гэта можна было спяваць.
Вось, дарыць людзям. Ну, я прапанавала вам цяпер з гэтага спісу вашых песень нумар адзін, якую вы праспявалі цяпер у нашай студыі. Хачу праспяваць яшчэ адну белавежскую песню, таму што яны мне зараз вельмі радуюць маё сэрца. Песню ўжо ад нашай другой бабулі, ад баба Валі. Гэта вось тое, што я казала, гэта жорсткі раманс. А жорсткі раманс гэта адзін з моіх улюбёных жанраў. І калі вось мы збіралі песні ў фальклорных экспедыцыях, калі мне пачыналі спяваць гэтыя рамансы, я проста ой, як мне гэта падабалася. Такія гэтыя тэксты, ну, гэта тое, што вось функцыі гэтага зараз выконваюць некія серыялы, такія душэшчыпательныя, там усё гэта. Вось, гэта будзе такі жорсткі раманс пра Галю. Красотка Галя. Хачу Галю тебе сказаць, що хачу Галю спакідаць. У той же вечор Галя пабегла, куда дзе плывуць караблі. Прыгнула ў воду і ўсё заціхла, знайшла прыхілішча. Дзякуй вялікі. У праскай студыі была Наста Хмель і белавецкія народныя песні. Усяго вам найлепшага. І ўсяго найлепшага. Убачымся на канцэрце. Так.